Ласток – одна з 4 лесніковых і хутарскіх сядзіб, дзе правёў дзяцінства і маладосць Якуб Колас. Месціцца яна ў Стаўбцоўскім раёне пасярод густога лесу. Тутака славуты земляк жыў ва ўзросце ад 3 до 8 гадоў. Сам Якуб Колас у сваёй аўтабіяграфіі пісаў, што гэта першая лесніковая пасада, якая адбілася ў ягонай дзіцячай памяці. Гэта было глухое месца, поле, навокал лес, ды адна толькі сяліба лесніка, хата, гумно, хлеў. Цікава, што Ласток – адзіная з мемарыяльных сядзіб Якуба Коласа, якая захавалася амаль у першапачатковым выглядзе. І калі пабудовы ў акенчыцах Альбу ці Смольні узноўлены па архіўных матэрыялах, рэстаўраваны, то ў Ластку адбыліся невялікія змены. Шкада, што зараз сядзіба пакуліка зачынена для наведвальнікаў, музей часткова закансерваваны. Таму проста пройдземся па тэрыторыі, уявім, як тут было раней і прасякнемся, так бы мовіць, духам коласаўскіх твораў. Асноўная хата пабудавана ў 1885 годзе з хваёвых абчасаных брусоў на каменным падмурку. Дах, бачыце, крыты гонтай. Гэта такія невялічкія дошчачкі, востра саструганыя з аднаго боку і з пазам з другога. Упершыню сядзіба згадваецца ў рэвізскім спісе 1858 года пад назвай «Сухошчына». Леснічоўка апісваецца ў паэме «Сымон Музыка», вершаваным апавяданні «Грушы сапяжанкі», а таксама ў знакамітай паэме «Новая зямля». У тым кутку, глухім і дзікім, стараннем дзядзькавым вялікім, і цяжкай працай хлебароба набыта розная надоба. Усё зацвіло, загаманіла, бы жыватворчая тут сіла ад сну прыроду абудзіла. Гумно паўнела з кожным годам, і багацеў хлявец прыплодам, і грош стаў лішні завадзіцца, было што есці, чым акрыцца. І быў парадак, лад у хаце, ужо з тым кутком зжылася маці. Давно прывыкшы к адзіноце, а цэлы рад збаноў на плоце, казаў аб тым, што гаспадыня была ўжо ў моцнай каляіне і што яе таксама справа вялася добра і рухава.